Яе паставіць? Ой, так. Буслік, Што? трошкі ў бок. Яшчэ перастаў. Ага, паспрабую. Вось так. Добра будзе? Не, Не? давай яшчэ міліметрык у бок. Ну, добра, паспрабую. Думаеш, лёгка такую статую туды-сюды перасоўваць? Фух, ну як? О, ведаю, што нелёгка, але сёння такі дзень. Фух, мне адпачыць трэба, больш не магу гэту статую цягаць. Ну, тады правер, каб яна моцна трымалася, і рыхтуйся тэатральную заслону адкрываць. А, добра, я гатовы. О, пакажы спачатку, ці хутка ты будзеш бегчы з тэатральнай заслонай. Так, Бягу, бягу. давай, давай, старайся. Ой, ой, Ну, Буслік, ты куды ляціш, перад сабой не глядзіш? Прывітанне, Яначка, прабач. Я трэніруюся тэатральную заслону адкрываць. Тэатральную? Ага. Ага. А ты чаму па сцэне ходзіш? Ты актрыса? Я? Ну, вядома, я актрыса. А у вас тут тэатр? Тэатр і яшчэ які. Што? Толькі гэта ж наш сакрэт. Ой, Сакрэт ад мяне? А ну, расказвайце, што ў вас там за тайны? Сёння свята, Міжнародны дзень тэатра. І мы вырашылі павіншаваць усіх акцёраў, вялікіх і маленькіх, з гэтым днём. Ой, я таксама хачу ў віншаванні удзельнічаць. А што мне рабіць? Глядзі, у нас ёсць рэжысёр. Топа, вось. А Буслік мой асістэнт. Ён расстаўляе дэкарацыі і вучыцца плаўна адкрываць заслону. Менавіта так. Вось і цудоўна. А я тады галоўнай актрысай буду. О, такую актрысу яшчэ прымай называюць. Гэта значыць першая і лепшая. Я згодна быць першай і прымай. А хто ў нас будзе другой прымай? Ну, і праўда, нам трэба хуценька знайсці яшчэ адну актрысу. А вось і яна, наша актрыса. Прывітанне, мае даражэнькія. Мне такую цікавую галаваломку прапанавалі, адарвацца не магу. Нават пра сваё чарадзейства забылася. Феечка, адкладайце ўсё, калі ласка, і ідзіце ў наш тэатр. Тэатр? А спектакль вы ўжо выбралі? Ой, ну яшчэ не, проста ў нас, ну, недахоп актрыс. Я з задавальненнем. А якую ролю вы мне даручыце? Ну, мы яшчэ думаем, але дакладна наш спектакль будзе самым вясёлым у свеце. Ага, і самым прыгожым. Так, А можа, гэта будзе спектакль экспромт? Гэта як? Гэта калі акцёры на сцэне самі імправізіруюць. І мне падабаецца. Так, сябры мае, няма часу на размовы. Пачынаем. А давайце мы ўсе схаваемся і па камандзе рэжысёра па адным будзем выходзіць. Добра. Я даю трэці званок. Гледачы займаюць свае месцы. Асістэнт Буслік, адкрывай тэатральную заслону. Спектакль пачынаецца. Яна! Салют! Прывітанне. Ой, Феечка, вы на што маю ролю ўзялі? Я тваю? Гэта ж спектакль экспромт, і гэта роля мне падыходзіць. О, Феечка, мы так не дамаўляліся. Стоп, стоп, стоп! Так, Буслік, закрывай заслону. Рэжысёр вельмі незадаволены. Так, пачынаем зноў. Буслік, Так, адчыняй заслону. Адно імгненне. Усім прывітанне. Hello. Як прыемна вас бачыць. Бонжур. Бонжур. Яночка, і зноў на сцэне дзве амаль аднолькавыя прынцэсы. Ну вы навошта за мной паўтараеце? Я? Гэта ты за мной паўтараеш. Стоп! У нас свята, а вы нейкі шурум-бурум наладзілі. Я даю заслону. телефону. Ну, вядома, буслі, кантракт. Закрываю, Ну, закрываю. чакайце, не закрывайце. Паважаны рэжысёр, вы толькі не хвалюйцеся. А я не магу не хвалявацца. Я не магу не хвалявацца. Вы мне зрываеце спектакль. Вы нам взрываете спектакль. Ну, прабачце нас. Не атрымліваецца ў нас святочны спектакль экспромт. А ў мяне прапанова. Давайце спачатку напішам сцэнарый, потым трошкі парэпеціруем, а ўжо толькі потым пакажам наш спектакль гледачам. І дамовімся, што ў нашай п'есе будуць удзельнічаць усе. І я, і наш рэжысёр. Цудоўная ідэя! Толькі можна я буду і рэжысёрам, і акцёрам адначасова? Вядома, упэўнены, ты выдатна справішся. А зараз замест спектакля мы пакажам усім святочны мультфільм. Ну, а цяпер самы час павіншаваць усіх маленькіх і вялікіх акцёраў з Міжнародным днём тэатра. Толькі маленькім акцёрам час чысціць зубкі і мыць тварыкі. Сябры, не забудзьцеся бацькоў пацалаваць і ў ложачкі адправіцца адпачываць. Дабранач! І маляўнічых усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.